І зараз покажу вам, як зробити ось такі цудовні сняжиночки. Яны теплые, душевные, але і повторяють узори сапраўдных зимовых сняжинок. Для того, каб зробити сняжинки, спатрэбяцца вось такія приспособы. У мяне яны ёсць розных памераў для вялікіх, малюткіх сняжинок, а ёсць і такая самая штука для сярэдняга памеру, то вось з ёй зараз і папрацуем. Вось паміж гэтымі колками, паміж гэтымі палачкамі будзем укладаць саломінкі і потым звязваць іх чырвонымі нітачкамі. Саломінкі трэба раздзяліць на плоскія палосачкі. І для такой нагоды у нас ёсць адмысловы ножык. Вось тут падзеленая на 3 часткі кружок, і сюды, калі уставіць саломку, то яна парэжацца на 3 палосачкі. Для сняжынкі сярэдняга размеру трэба каля 8 сантиметраў даўжыня вось такіх штук, 8 недзе, і 4 большых недзе каля 10 сантиметраў. Зараз будзем раскладваць палосачкі саломы ў формачку. Першыя 2 саломінкі кладзём у цэнтры круга, дзелім яго папалам, паміж імі вось па 2 зубчыкі. 2 наступных кладзём на крыж, так, каб паміж імі таксама было па 2 зубчыкі. Атрымалася вось такая канструкцыя. А потым павернем яе на 45 градусаў і паўторым тое самае яшчэ разок. 2 праз 2 зубчыкі кладзём. Вось тут, вось тут. Яшчэ раз на крыж тое самае праз 2 зубчыкі. Вось доўгенькая патрапілася. Вось так. І вось так. Вось яна, наша сняжыначка, практычна гатовая. А зараз кладзём 2 даўжэйшыя палосачку. Адну вось так, а другую ото возьмем на крыж. Вось так. Зараз у нас ёсць такое колца адмысловае, і мы ім прыціснем, зафіксуем гэты наш складзены узор. Зараз мы маем вось такую ўжо зафіксаваную канструкцыю. Зараз засталося толькі зафіксаваць кожнае скрыжаванне чырвонаю нітачкаю, і сняжынка будзе атрымацца. Нітачкі вось у нас ёсць, чырвоныя, абярэгавыя, то пачнём. Ну вось зараз замацаваныя ўсе скрыжаванні саломак, і можна даставаць фіксатар. Гэта і раблю, выцягваю вось так патрошку. І дастаю сняжынку. Вось яна прыгажунька атрымалася і ўжо гатовая ісці на маю ялінку, которой пакуль яшчэ няма. Але ж гэта, конечно, не адзіны варыянт сняжынкі, которую можна зрабіць з саломы. Ёсць яшчэ, напрыклад, вось такія штукі. Калі хочаце, каб паказала вам, як скласці такую прыгажосць, пішыце ў каментах. Наступным разам паспрабуем.